чытачы. У лютым месяцы свой 105-гадовы юбілей адзначыў Іван Павлович Меліш. Нарадзіўся пісьменнік 8 лютага 1921 года у вёсцы Глінішча Хойніцкага района Гомельскай вобласці у сялянскай сям'і. Пачатковую адукацыю Іван Меліш атрымаў у Глінішчах. Школу сямігодку закончыў у Алексічах, 10-годку сярэднюю школу нумар 1 з атэстатам выдатніка ў 1938 годзе у Хойніках. У школьныя гады шмат маляваў, марыў стаць мастаком, удзельнічаў у драматычным гуртку. У старэйшых класах захапіўся творамі беларускіх і рускіх пісьменнікаў. Талент народнага пісьменніка Беларусі Івана Меліжа з асаблівай сілай раскрыўся ў палескай хроніцы, над якой аўтар працаваў з 1956 года да канца сваіх дзён. Яна прысвечана сялянскаму жыццю у першыя паслярэвалюцыйныя гады калектывізацыі. Меліш вельмі даўно хацеў напісаць твор пра любыя сэрцу мясціны, пра людзей, сярод якіх прайшло яго дзяцінства і юнацтва. Ён доўга абдумываў тэматыку, сюжэт, планаваў назвы, паступова выспела задумка перанесці дзеянне ў даваенны час і, вяртаючыся да мінулага, глыбей раскрыць жыццё палешукоў. Так, у 1960 годзе першы раман вялікай кнігі пад назвай «Палеская хроніка. Людзі на балоце» з'явіўся ў 1960 годзе. У 1956 годзе убачыла свет другая кніга «Подых навальніцы», а ў 1976 годзе выйшаў раман «Завеі снежань». У архіве пісьменніка засталіся накіды і знатоўкі да раманаў «За сакою бераг» і «Праўда вясны», але творчым планам за смерці мастака не суджано было збыцца. Праблема твора бачылася пісьменніку ў даволі шматпланава. Зямля-карміцелька, зямля-жыццё і зямля-надзея. Любоў, нянавісць. Усе героі, усе падзеі ў палескай хроніцы сканцэнтраваныя вакол зямлі. Ад яе залежаць іх лёсы, і ад іх залежыць яе лёс. Пісьменнік паказвае штодзённае жыццё куранёўцаў, тое знешняе, неяркае, аднастайнае, шэрае, з чаго і складаецца жыццё мільёнаў людзей, моцна прывязаных да зямлі. Ніякіх значных подзвігаў, нічога гераічнага куранёўцы не робяць. Кожны з іх заняты сваімі неадкладнымі справамі, клопатамі, якія паўтараюцца з году ў год. Яны жывуць паводле закону, летні дзень год корміць. Жыхары вёскі Курані яркія, запамінальныя, непаўторныя, маўклівасцю, замкнёнасцю, нават дзікаватасцю вылучаецца Пракоп. Процілегласцю яго выступае сарока, з вуснаў якой нібы з рэшата сыплюцца прымаўкі, трапныя выразы і характарыстыкі людскіх якасцей, учынкаў. Андрэя Рудога можна назваць вясковым кніжнікам, палітыкам, у якім адлюстравалася спрадвечная цяга сялянскага роздуму да пазнавання свету, у якім жыве чалавек да ведаў. Ганна Чарнушка славілася на ўсё наваколле сваёй гарэзлівасцю і прыгажосцю, прывабнасцю і дасціпнасцю, чулай душой і пяшчотным сэрцам. Дзяўчына захапляе сілай свайго характару, пачуццём уласнай годнасці. Пісьменнік параўноўвае яе з рабінай. Ціхая, нявідная, у жнівеньскім росквіце рабіна заружавела, зазырчэла яркім, кідкім хараством, гарачым полымем агністых гронак. Як тая рабіна цвіла ў лета гэта Ганна. І маральна, і знешне Ганна вельмі прыгожая, учынкі яе бескарыслівыя, пазбаўлены халоднага разліку. Хараство гераіні у яе здольнасці чуйна адклікацца на чужы боль, падтрымаць у цяжкую хвіліну. Захапляе Ганна працавітасцю, калі завіхаецца па гаспадарцы, калі дапамагае бацьку ў гумне, калі дастойна працуе на малацьбе ў Глушакову. Рана зведала дзяўчына, што работа гэта не цешыцца, не радавацца.
Пачуццё чалавечай годнасці, дзявочага гонару, самастойнасці і незалежнасці меркаванняў выяўляе яна ва ўзаемаадносінах з куранёўцамі. Не могуць не крануць яе пяшчотныя адносіны да бацькі, да браціка Хведзькі. Ганна жыве па прынцыпу «ніколі не рабі іншым таго, чаго не хацела, каб вам рабілі іншыя». Каханне стала для яе вялікай сілай, якая напоўніла адчуваннем бясконцасці і радасцю жыццё. Дзяўчына гатова ахвяраваць усім дзеля каханага. Недаверлівы і ўпарты Васіль не ўяўляе шчасця без зямлі. Ён ідзе да свайго поля, як на сустрэчу з каханай. Ён упэўнены, што толькі зямля можа яго пракарміць, дапамагчы яму светліць сябе як гаспадара, стаць упоравень самым паважанымі людзьмі ў вёсцы. Дзве страсці, дзве любові у Васіля Дзятла – зямля і Ганна. У цяжкай душэўнай барацьбе ўсё ж перамагае зямля. Яна бачыцца Васілю самым трывалым падмуркам у жыцці, які дапамагае перажыць Ганніна замужжа. Ціхае жыццё кураўнёўцаў было абуджана рэвалюцыяй і калектывізацыяй. На вачах мяняецца лад. Па-рознаму аднесліся да гэтых гандрыёзных перамен жыхары вёскі. Кожны з іх да канца зразумеў сутнасць складанай і супярэчлівай рэчаіснасці. Кінутыя ў буру сацыялістычных пераўтварэнняў, яны ўсё ж такі змаглі захаваць адметныя непаўторныя рысы нацыянальнага характару. Івану Паўлавічу Мележу у палескай хроніцы удалося так поўна, усебакова і па-майстэрску дасканала расказаць пра палешукоў, што яны зрабіліся цікавымі, запамінальнымі і блізкімі для многіх пакаленняў чытачоў. Дзякуй вам за ўвагу.